Урочышча Сіманаў-лес для многіх альшанскіх агароднікаў ужо многія гады сапраўдны клондайк. Толькі не золата тут шукаюць мясцовыя вынаходнікі. А зямлю для парнікоў і цяпліц па накатаных дарогах едуць сюды з усіх канцоў аграгарадка за карысным урадлівым слоем глебы. І нават прадугледжанае законам пакаранне не спыняе жадаючых разжыцца дарэмным прыродным ресурсам. 29 января во время проведения полевых контрольных мероприятий в 2 километрах северо-восточнее городка Ольшаны Стольнинского района сотрудниками Стольнинской межрайонной инспекции охраны животного и растительного мира был выявлен факт самовольного снятия плодородного слоя земли на участке, покрытым древесно-кустарниковой растительностью. Двух мясцовых жыхароў 35 і 48 гадоў інспектары злавілі па гарачых слядах адразу з рэчдокамі. У аднаго быў нагружаны зямлёй вазок, а ў другога цэлы трактарны прычэп. У выніку наяўнасць трактора сур'ёзна паўплывала на памер штрафа. Данными действиями указанный гражданин нарушил статью 1528 Кодекса об административных правонарушениях Республики Беларусь. Согласно санкции статьи, грозит наказание в виде штрафа в размере до 20 базовых величин. Также ему придется оплатить вред в размере 1 базовой величины за каждый квадратный метр незаконно снятого плодородного слоя почвы. Арыфметыка тут не хитрая. У выніку свайго незаконнага ўчынку бацька 9 дзяцей вымушаны будзе заплаціць дзяржаве каля 5000 рублёў. Дырэктару мясцовай гаспадаркі, на балансе якой знаходзіцца Сіманаў-лес, аднавязкоўца шкада, але закон роўны для ўсіх. У нас есть в районе специализированная организация, это торфопредприятие «Глинка». Они привозят свои питательные смеси, торф. Люди покупают, но не у всех есть деньги, не все желают купить. Некоторые стараются ехать в лес и этот грунт брать здесь. Конечно, это очень сложно уследить, так как едут в основном ночью или ранним утром, часов 5 утра. Кіраўнік Новай Прыпяці не разумее, чаму дагэтуль лес знаходзіцца на балансе гаспадаркі, а не лясгасу, і прызнаецца, несці адказнасць за захаванасць прыродных ресурсаў цяжка і складана. Трэба ўжо да пасяўной рыхтавацца, даводзіцца 20 гектараў лесу сцерагчы, не маючы пры гэтым аніякіх паўнамоцтваў. Просьба, конечно, этот участок леса передать специализированной лесхозяйственной организации в лесхоз, которые тогда, я считаю, что будет больше порядка. А хозяйство должно заниматься производством молока, зерна, мяса, сахарной свеклы, ну и прочие продукции. Каждый должен заниматься своим делом. Ну а наколькі ўразіць іншых вынаходлівых альшанцаў наступствы няўдалага паходу ў лес аднавязкоўцаў, пакажа час. Статыстыка ж парушэнняў за мінулы год выглядае так. Больш за 300 квадратных метраў глебы было знята, 23 факты зафіксавана. Агульная сума штрафаў перавысіла 7500 рублёў. Тацяна Будгусаім, Аліса Грыгарчук, Александр Дзяченко, тэлерадыёкампанія «Брэст».